Беларусі без выхаду да мора і багатых рэсурсаў сам лёс наканаваў развіваць навукаёмістыя галіны, каб стаць сучаснай хай-тэк краіны. Наша Академия наук является лидером среди ученых и Академии наук. Но мы за это время могли сделать больше. Але для гэтага патрэбныя інвестыцыі і падтрымка навукі з боку дзяржавы. Менавіта яна павінна стымуляваць даследавання, адкрыцці і смелыя праекты. Ствараць неабходныя умовы для прыцягнення ў краіну інвестараў, гатовых падтрымліваць навуковыя распрацоўкі. Называйте источник, где возьмем. Но президент правильно говорит, что а где источник? Надо деньги зарабатывать. Логіка тут простая. Чым больш ты развіваеш навуку, даеш свабоду ў даследаваннях навукоўцам, тым больш у цябе ўзнікае і памаў, і транзішанаў, варгейміваў, фло і іншых вядомых на ўвесь свет кампаній. Аднак беларуская ўлада на чале з Александром Лукашэнкам не спяшаецца фінансаваць навуку, але пры гэтым увесь час патрабуе ад яе вынікаў. А наши? Мы же яйцеголовые, умные, а где наши? А сапраўды, дзе наша? Што адбываецца з беларускай навукай? От квантовых компьютеров на основе алмаза до новых методов лечения тяжелых заболеваний. Белорусская вакцина и жидкие перчатки от наших ученых. Договоры сотрудничества примерно с 80 странами. Около 200 инновационных разработок. Чипы и микросхемы полностью на отечественных комплектующих. Мы делать можем все. Мы все, и мы сделаем это. Вот как бы не было сложно, мы это сделаем. Ужо ў пачатку 2013 года мы пачулі заяву аб тым, што дзяржава не можа дазволіць сабе распыляць сродкі дзеля задавальнення чыста акадэмічнай цікаўнасці. Поэтому мы поддерживали и будем поддерживать ученых. Но вбрасывать деньги бездумно, отдали, а потом забыли, что их нужно возвращать. Этого не будет. І слова «вяртаць» тут ключавое. Бо добра, калі твая распрацоўка сапраўды стане адкрыццём і прынясе грошы. А калі не, такое часам у навуцы здараецца. І вось паступова у нечай светлай галаве зарадзілася думка, што Беларуская акадэмія навук павінна не траціць дзяржаўныя грошы на вынаходніцтва, а пачаць іх зарабляць. І нават выходзіць на самаакупальнасць. Наука – это высокоокупаемая отрасль, и она самая высокоокупаемая из всех. То бок лагічную схему, калі дзяржава ўкладвае фінансы ў навуку, навука робіць адкрыцці, а навуковыя адкрыцці прыносяць грошы, светлая галава вырашыла крыху спрасціць. Няхай навука адразу прыносіць грошы. Это просто от неразумения того, чым ёсць навука, як робіцца навуковы прадукт. Калі мусіць быць канкурэнцыя паміж ідэямі, а не паміж тымі, хто там 50 гадоў таму абараніў кандыдацкую і пасля таго займаецца толькі адміністратыўнымі справамі і так далей. Таму, калі хочуць вынікаў, яны хочуць тое, што можна памацаць. Што можна пасадзіць, на чым можна паехаць, што можна запуліць в космасах і так далей. Яны не хочуць веды. І ў пэўным сэнсе гэта парадокс. Таму што немагчыма прыдумляць новае па загаду. А яны хочуць менавіта каб загадаць і атрымаць прадукт. Вось тут светлая галава падумала, што каб стымуляваць да адкрыццяў, можна ўвесці адказнасць для саміх навукоўцаў за ўкладзеную ў распрацоўку сродкі. Чым у Беларусі гэта звычайна заканчваецца, вы, напэўна, разумееце. Так што, як той казаў, раздзявацца і работаць. Давайте раздеваться и работать. Прыблізна з гэтага моманту ўсё закруцілася вакол адной ідэі – ператварыць навуку ў вытворчасць, якая прыносіць грошы. Галоўным увасабляльнікам гэтай ідэі ў жыццё стаў прызначаны ў 2013 годзе на пасаду старшыні прэзідыума акадэміі Уладзімір Гусакоў. Менавіта пры ім была даведзеная да абсурду тэндэнцыя па ўзмацненні ролі прыкладной навукі. Сама ж акадэмія пазіцыянавалася Гусаковым не столькі навуковай, колькі вытворчай арганізацыі, здольнай нават выйсці на рэйкі самаакупальнасці. Я могу с удовлетворением сказать, что у нас сейчас нет науки на полку. Наука работает на экономику. Это научно-производственная корпорация. Такім чынам і склалася гэтая парадыгма, якую мы можам назіраць ужо больш як дзесяцігоддзя. Лукашенко год за годам патрабуе ад навукоўцаў вынік. А кіраўніцтва Акадэміі навук, узяўшы пад казырок, абяцае той самы вынік і прапануе ідэі касмічнага маштабу, ад стварэння айчынных электракараў да палётаў на арбіту. А у нас есть бесспорные результаты, разработки, внедрения и так далее, взаимосвязь с производством.
Не нужно искать в жалобах Лукашенко рационального зерна. Его там просто нет. Это очень примитивная манипуляция типа «царь хороший, бояре плохие». Лукашенко просто перекладывает ответственность за технологическую стагнацию, основной причиной которой он, очевидно, сам и является, на исполнителей и систему. То есть наука стала просто удобным козлом отпущения. Аднак патрабаваць вынік можна колькі заўгодна, але якія ёсць умовы для яго атрымання? А калі дакладней, якая сітуацыя склалася ў навуковай сферы ў прынцыпе і ў Нацыянальнай акадэміі навук у прыватнасці? Праблема ў тым, што для таго, каб сапраўды былі дасягненні і развіццё, трэба мяняць сістэму кіравання. Без гэтага ні адна сфера не можа развівацца. І навукі гэта тычыцца ў першую чаргу, мабыць, нават. Таму што для таго, каб навука развівалася, патрэбна пэўная аўтаномія і патрэбны акадэмічныя свабоды. А гэта тое, чаго беларускай навуцы крытычна не хапае. Калі вам падабаецца тое, што робяць сумленныя людзі, і вы лічыце нашу працу сапраўды важнай, падтрымайце нас. Для гэтага вы можете аформіць штомесячную спонсорскую подпіску на наш YouTube-канал. Падпісвайцеся, калі гэта для вас бяспечна, і дапамажыце іншым беларусам і беларускам даведацца праўдзівую інфармацыю пра тое, што адбываецца ў нашай краіне. Пачаць варта з галоўнага. У нядаўнім дакладзе пад назвай Нацыянальная акадэмія навук Беларусі сістэмны аналіз, які зрабілі былыя супрацоўнікі акадэміі, азначаецца, што хранічнае недафінансаванне з'яўляецца адной з найбольш прыкметных і відавочных асаблівасцей навукі ў Беларусі. У чым гэта праяўляецца? Найперш у кепскім абсталяванні лабараторый, недахопе расходных матэрыялаў, у абмежаваных магчымасцях для камандзіровак за мяжу і, галоўнае, у невысокіх заробках. Паводле дадзеных за 2021 год у Беларусі на даследаванне распрацоўкі трацілася ўсяго 0,46% ад валавога ўнутранага прадукту. Прычым цягам 20 гадоў гэтая лічба няўхільна зніжалася. Яшчэ ў 1996 годзе яна складала 1% ВУП. Говорят, что, мол, надо науке давать больше денег. Я сказал бы так, будет результат, бесплатно никто работать не будет, в долгу не останемся. По данным Белстата, расходы на науку в Беларуси составляют чуть более 0,5% от ВВП и осуществляются по остаточному принципу. То есть это скорее аномалия не только для европейских стран, но и для многих стран бывшего социалистического лагеря. Только в Беларуси, я не знаю, целенаправленно это делается, или по скудоумию, но никто не может понять, что наука – это не цех. Это не производство, это принципиально разные вещи. Для параўнання, у Літве на навуку выдаткоўваецца 1,11% ВУП, у Польшы 1,44%, у Эстонії 1,75%. І гэта не кажучы пра Великабрытанію з амаль што 3%, ці злучаныя штаты, дзе на гэта расходуецца 3,5%. Выходзіць, паводле логікі беларускіх уладаў, навукоўцы – самае слабае звено. І фінансаваць іх можна ў апошнюю чаргу. Академия наук ваша. Я даже не представляю, как можно разобраться в этой структуре. Тут же 1000 человек. Кому платить? Кому мы деньги платим? Это, смотрю, у вас еще один талисман. Денег не дам. Деньги никогда не бывают лишними, но мы стараемся деньги зарабатывать. Грошай у краіне традыцыйна няма, таму не адбіраць жа ж іх у сілавікоў. Хаця паспрабуй тут адбяры, асабліва пасля 2020 года. Ці ў медыкаў, у якіх і адбіраць няма чаго. Яшчэ адной несуцішальнай высновай аўтару даклада стала тое, што беларуская навука існуе ў адрыве ад сусветнай. За невялікім выключэннем адчынныя навукоўцы слаба інтэграваныя ў сусветны кантэкст. Па колькасці публікацый у найбольш цытаваных выданнях Беларусь саступае ў большасці краін Усходняй Еўропы. Да і наогул даследаванні беларускіх навукоўцаў мала вядомыя за межамі рускамоўнай супольнасці. Навуковыя кантакты найчасцей абмяжоўваюцца краінамі СНД, у лепшым выпадку Кітаем. Адсутнасць цеснай супрацы з міжнароднымі арганізацыямі завужае магчымасці для атрымання грантаў і дадатковага фінансавання праектаў. Калі мы паглядзім на сітуацыю да 2020 года, беларуская навука, на жаль,
нават да 2020 года не была так добра інтэгравана, паспяхова інтэгравана у глобальную навуку, у еўрапейскую навуку. Гэта вельмі добра можна паказаць, зноў-такі, калі мы адсочваем ситуацию с навуковыми публикациями у навуковых часописах такого международного уровня. Сегодня доступны лишь совместные исследования с Россией, но они в основном ограничены военной сферой, без каких-либо долгосрочных перспектив роста. То есть белорусская наука не просто переживает кризис, она маргинализировалась до кружка и идеологически выверенных фриков. И шансов на восстановление в текущих условиях нет. А сотрудничая с Россией, она всегда будет занимать роль субподрядчика. Сотрудничество с Россией, с российскими институтами, учеными для нас всегда было приоритетом, и тем более теперь. Калі і ёсць нешматлікія прыклады ўдзелу беларускіх навукоўцаў у міжнародных праектах, то гэта хутчэй іх уласная актыўнасць, а не вынік дзяржаўнай навуковай палітыкі. У той жа час камандзіроўкі далей за межы постсавецкай прасторы фінансуюцца вельмі рэдка. І толькі з гарантыяй, што спецыяліст дакладна растлумачыць, якую эканамічную карысць ягоная паездка прынясе Беларусі. Больш за тое, апошнім часам беларускім навукоўцам сталі забараняць выезд у так званыя варожыя краіны нават на адпачынак. Представителям науки белорусской запретили отдыхать, ездить в отпуск во вражеские страны. Да, это я из нескольких источников уже знаю от различных людей, что им запретили не только в командировки ездить, даже по приглашению приглашающей стороны, но и ездить прям вот в свои отпуска туда. То есть говорят, если узнаем, мы вас уволим. Зрабіў свае карэктывы і 2020 год, а таксама рэпрэсіі, якія распачаліся ў навуковым асяродку ў сувязі з пратэстамі. Як вядома, 13 жніўня больш за 1000 беларускіх навукоўцаў выступілі з заявай супраць гвалту, які распачаўся ў краіне пасля сфальсіфікаваных выбараў. Паступова да звароту далучаліся новыя і новыя падпісанты. На сённяшні дзень пад ім стаіць амаль 3000 подпісаў. Але кіраўніцтва Акадэміі навук, найперш у асобе Владзіміра Гусакова, адказала на гэта пагрозамі, а пасля перайшло да дзеянняў. Когда мы вышли на забастовку нашу, значит, к нам спешно прибежал, в общем-то, не все начальство, но Гусаков там тоже был, значит, еще несколько людей из президиума, и там институтские некоторые люди. И, собственно говоря, да, они там испробовали все, они и угрожали, и предупреждали, и спрашивали, а чего мы тут хотим, и говорили, что настоящий ученый должен поддерживать действующую власть, и никак иначе, потому что по-другому это невозможно. У выніку найбольш актыўныя былі звольненыя яшчэ ў 20-м, а праз год КДБ зладзіў масавую аблаву ў акадэміі. Тады былі затрыманыя 44 супрацоўнікі, у тым ліку член-карэспандэнт Олег Давыденко. У выніку рэпрэсій ліквідоўваліся цэлыя аддзелы. Найбольш яскравым прыкладам стала звальненне гісторыка Алексея Шаланды. Пасля ягонага сыходу ў Акадэміі навук быў ліквідаваны аддзел генеалогіі, геральдыкі і нумізматыкі, на чале якога стаяў навуковец. Атмосфера абсолютной безнадежности, насколько я могу понимать. Абсолютная безнадежность. Кто-то еще работает, но уже, допустим, переучивается, учит язык или переучивается на тестировщика, хотя еще работает. Кто-то серьезно рассматривает вопросы иммиграции в Россию или в Китай. То есть Китай сейчас очень активно включился в охоту за талантами, и белорусским исследователям предложения приходят, скажем так, с заметной периодичностью. Беларусь страчвае свой навуковы патэнцыял у сэнсе людзей, прафесіяналаў. Зноў-такі, яшчэ да 2020 года у нас была тэндэнцыя па скарачэнню навуковых кадраў. Пасля 20-го гэта негатыўная дынаміка толькі яшчэ больш пагоршылася праз рэпрэсіі, ну і праз тое, што шмат хто не стаў чакаць, пакуль пачнуцца нейкія там візіты і гэтак далей. Я хацела бы таксама асобна ўзгадаць сітуацыю ў сацыяльных і гуманітарных навуках. І да 2020 года гэтыя
навуковыя галіны, яны там ужо фінансаванне было наўпрост смешнае. Інтэрнацыяналізацыя была вельмі на нізкім узроўні. А што тычыцца становішча у гэтых навуках зараз, то акрамя крытычнага недахопу фінансавання, зараз мы, канешне, маем такое ідэалагічнае падпарадкаванне. То бок зараз навукі кшталту паліталогіі, сацыялогіі, філасофіі, ну і гэтак далей. Яны наўпрост абслугоўваюць ідэалагічныя інтарэсы рэжыма. Ва ўгоду прапагандысцкім задачам пачалося шальмаванне постаці Кастуся Каліноўскага і прасоўванне наратыву пра генацыд беларускага народа падчас Вялікай Айчыннай вайны. Сам кіраўнік Акадэміі Гусакоў разам з членам-карэспандэнтам Александром Каваленем быццам бы ў апраўданне заняпаду беларускай мовы ў краіне напісаў цэлую оду беларуска-рускаму білінгвізму. Некаторыя фразы з гэтага дакладу варта працытаваць асобна. Разве можно не любить русский язык, если это язык правды и истины? Русский язык лишен недостатков многих известных языков других стран и народов. На русском языке наиболее сочно звучит даже ненормативная лексика. Красота чё? Зразумела, што на ідэалагічна правільныя праекты знаходзяцца і грошы. У першую чаргу на тыя, што мелі выразны піар-эфект для ўладаў і ў прыватнасці для самога Лукашэнкі. Але вось эканамічная эфектыўнасць такіх праектаў заставалася сумнівнай. Першае, што варта згадаць у кантэксце так званых піар-праектаў, гэта беларускі касмічны апарат, запушчаны ў 2012 годзе. Ён рэкламаваўся ў дзяржаўных СМІ як сапраўднае дасягненне навукі, як доказ, што Беларусь далучылася да касмічных дзяржаў. Але ёсць нюанс. Сам спадарожнік быў створаны не беларускімі навукоўцамі, а расійскай кампаніяй. І тэхнічна гэта проста клон расійскага Канопус-В. Пра беларускую навуку тут можна казаць хіба ў кантэксце таго, што айчынныя спецыялісты цяпер з'яўляюцца аператарамі гэтага апарата. Але і эканамічная эфектыўнасць беларускага спадарожніка аказалася сумнівнай. Выявілася, што якасць здымкаў, якія ён можа атрымліваць, не такая і прарыўная, як абяцалася. А таму яны не былі запатрабаваныя ні эколагамі, ні міністэрствам надзвычайных сітуацый, ні Мінсельгасхарчам, для якіх у першую чаргу прызначаліся. Што маем у выніку? Велізарныя грошы на спадарожнік, які не апраўдаў свайго перадавога статусу. І план на 2028 год. Стварэнне чарговага, як заяўляецца, найлепшага ў свеце беларуска-расійскага касмічнага апарату. Мы работаем и над своим белорусским, 100% белорусским космическим аппаратом. Это 100% белорусская комплектация. Если совместно с Россией мы готовим, примерно, думаю, что мы запустим в 2028 году, то белорусский может быть запущен в 2025 году. Тым не менш, тэма космасу не адпускае. І ў першую чаргу з самога Лукашэнку. Менавіта ён, як паведамляе прапаганда, стаў ініцыятарам праекта по адпраўцы першай беларускай космонавтки на орбиту. Беларусь открывает новую страницу в истории освоения космоса. Полет первой белорусской женщины-космонавта – главное событие этого дня. Дзяржаўныя СМИ расхваливаюць гістарычны палёт. Урад захоплена каментуе трыумф Беларусі. Лукашенко кажа, што народ гэтага заслужыў. Это величайшая победа нашей страны. Народ наш этого заслужил. Каб зрабіць палёт не проста прыгожым піар-ходам, але і надаць яму навуковую важнасць, беларускую касманаўтку Марыну Васілеўскую, менеджера эканаміста па адукацыі, накіравалі на арбіту, каб праводзіць эксперименты. Марина Василевская непосредственно займется биотехнологическими экспериментами, исследования по выращиванию в космосе растений. Также ей предстоит детальная фото- и видеосъемка Земли. Яе заданнем было зрабіць фотаздымкі Беларусі з космосу і звазіць на міжнародную касмічную станцыю прабіркі з прабіётыкамі, адчыніць іх там, а пасля прывезці назад.
Нібыта зрабіць гэта, акрамя яе, ніхто больш не мог. Мы планируем, что тот кисломолочный продукт, который мы получим в условиях МКС и в дальнейшем исследуем, мы считаем, что это первая ступенька, первый шаг к тому, чтобы создавать кисломолочные продукты на борту Международной космической станции и использовать их в питании людей, которые длительное время находятся в условиях микрогравитации. Але самае важнае – гэта безумоўна палітычны імідж. Дзе Лукашенко, там и космос. Успех Марины Василевской – это общий успех. Она ведь теперь не героиня отдельно взятой истории, а герой Беларуси. И к чему сдерживать слезы? У гонару Васілеўскай ужо адліваюць помнік, а сама яна атрымала статус героя за сам факт палёту. Што ж, беларусы, можам ганарыцца, калі вядома не звяртаць увагі на тое, што гэта ўсяго толькі дарагая турыстычная паездка, загорнутая ў гучныя лозунгі. Былі і менш касмічныя па маштабах праекты, але слава пра іх будзе жыць у вяках. І сюды з поўным правам можна аднесці пабудову атамнай станцыі, якая, паводле прапаганды, з'яўляецца могутной крыніцай адносна таннай энергии. С полным запуском станции наша страна сможет обеспечить около 40% внутренних потребностей в электроэнергии. Як завяралі апалагеты яе будаўніцтва, яна мусіла б дазволіць Беларусі адмовіцца ад імпарту электрычнасці і знізіць залежнасць ад імпарту прыроднага газа. Але па факце, маючы беларускую АЭС, мы бачым, што электраэнергія ў краіне пакуль толькі даражэе, прадаваць выпрацаваную электраэнергію з АЭС пакуль няма каму, і знізіўшы залежнасць ад паставак расійскага газа, Беларусь стала поўнасцю залежнай ад паставак расійскага ж ядзернага паліва. І нарэшце цяпер на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў нашай краіне наканавана расплочвацца заўзяты ў Расіі крэдыт у $5,36 мільярда. У шэраг гучных піар-праектаў можна аднесці і эпапею з беларускім электрамабілем, які збіраюцца выпускаць на базе Джылі. Электрычнасці ж у Беларусі хоць адбаўляй, трэба яе асвойваць. І вось абяцанкі прадставіць электракар грамадскасці цягнуцца яшчэ з 2017 года. Тады ўсё той жа Уладзімір Гусакоў бадзёра рапартаваў, нібыта ўжо вядзецца пошук месцаў для яго масавай вытворчасці. Работаем над новым автомобилем, электромобилем. Полагаем, что вот в 2017 году, вот год науки, у нас будет экспериментальный образец свой и электродвигатель. Але пасля нешта не задалося. І ў 2022 годзе мы даведаліся, што праца над айчынным электракарам яшчэ вядзецца. Затым нам паабяцалі паказаць электрамабіль у 23-м, а потым перанеслі гэта на 24-й. А ў 24-м сказалі, што запланавалі запуск серыйнай вытворчасці электрамабіля на 1 студзеня 2025 года. Але прыйшоў студзень і стала вядома, што серыйную вытворчасць беларускага электракара перанеслі на 2026 год. А пакуль сабрана ўсяго 5 тэставых узораў, якія праходзяць выпрабаванне. Як аказалася, асноўная праблема – гэта высокі сабекошт. Каб аўтамабіль мог прадавацца, ён не павінны быць даражэйшым за $25-30 тысяч, бо за 50 тысяч такое шчасце нікому не патрэбна. Мы ставим задачу, чтобы наш белорусский электромобиль, вот такого широкого массового пользования, был не очень дорогим. Не больше $20-25 тысяч. Это именно автомобиль массового пользования. Ёсць у арсенале і заяўкі на будучыню. Гэта распрацоўкі ў галіне штучнага інтэлекту. Іначай і быць не магло, калі ўлічваць, што Лукашенко стаяў каля вытокаў штучнага інтэлекту у Объединенных Арабских Эмиратах. Как ни странно, я стоял у истоков работы эмиратцев по искусственному интеллекту. И они меня просили, чтобы я помог им работать в Беларуси. Я говорю, да Господь с вами, приезжайте. Вось і рапартуюць у прапагандысцкіх СМІ пра стварэнне платформы штучнага інтэлекту Bell AI Buy. Яго называлі вэб-аплікацыяй для спецыялістаў сферы штучнага інтэлекту.
Платформа прызначалася для таго, каб аб'яднаць намаганні распрацоўшчыкаў. Таму да рэгістрацыі на ёй запрашалі ўсіх зацікаўленых ва ўкараненні сістэм штучнага інтэлекту. Парапартавалі ў рамках выставы, прысвечанай 95-годдзю Акадэміі навук. Ды і забылі. Па факце ж гэта быў звычайны вэб-сайт без магчымасці рэгістрацыі. Такіх праектаў насамрэч нямала. І цалкам магчыма, што некаторыя з іх з'яўляюцца не ад добрага жыцця, ад неабходнасці паказваць вынік, якога ўвесь час патрабуе Лукашенка. Але ва ўмовах, у якіх сёння існуе беларуская навука, цяжка чакаць, што вынік можа быць нейкі іншы, акрамя паказухі. Лукашенка і прызначаныя ім кіраўнікі ведамстваў стварылі умовы, пры якіх навукоўцы баяцца брацца за прарыўныя, але рызыкоўныя праекты. Бо ў выпадку, калі праект праваліцца і не прынясе фінансавай выгады, адказнасць кладзецца на саміх навукоўцаў. Сейчас поднимем, сейчас вот ударные, вот такие, вот всякие, да? То же самое электромобиль. Ну, слушайте, смех и только. І скончыцца гэта можа ў лепшым выпадку грашовай кабалой, а ў горшым, вы ж самі ўсё разумееце. Какая тут зарплата? Ученым во всем мире очень хотелось бы, чтобы были богатыми. Белорусские ученые будут богатыми я вам скажу, в этом что году. ученые, наверное, во всем мире не богатые люди. Ученые люди больше одержимы идеей. Ученый, если он уже много лет проработал в науке, то он уже ничего другого не может. Для него наука – это уже как наркотик. Ці ёсць з гэтай сітуацыі нейкае выйсце? Так, і ў навуковых колах пра гэта даўно гавораць. Перш за ўсё, я ўпэўнена ў тым, што такое сапраўднае рэфармаванне беларускай навукі, каб яна сапраўды магла, як вы кажаце, акрыяць і развівацца, яно патрабуе таго, каб вось гэта рэфармаванне навукі адбывалася ў кантэксце дэмакратызацыі ўсіх сацыяльных інстытутаў у Беларусі. Эканомікі, адукацыі, і гэтак далей. Немагчыма сябе ўявіць там развіццё толькі навуковай сферы асобна. Нужно бескомпромиссно, абсолютно радикально деполитизировать и либерализовать научную сферу. Автономия науки должна стать абсолютным приоритетом. Никакого централизованного бюрократического контроля, никакого вмешательства чиновников в исследовательские проекты и процессы. Административный аппарат должен выполнять лишь технические функции, то есть быть вспомогательным механизмом, а не определяющей силой. Все решения о научных приоритетах, о финансировании, о международном сотрудничестве должны принимать только сами ученые через независимые исследовательские советы. Каб беларуская наука развівалася, патрэбна некалькіх фактараў. Па-першае, гэта людзі, якія будуць будаваць навуковыя школы і развіваць веду ў розных напрамках. Па-другое, гэта ресурсы і ўмовы, таму што ўсё роўна трэба грошы, трэба абсталяванне, трэба выдаткі на даследаванні і трэба свабода. Трэба самакіраванне, вызначэнне самастойных напрамкаў развіцця, трэба выбудоўваць сувязі з міжнароднай навуковай супольнасцю і максімальна шчыльна намагацца удзельнічаць у міжнародных навуковых праектах. Гэта будзе распавядаць і свету пра беларускую навуку і самым непасрэдным чынам стымуляваць развіццё навуковага пошуку, навуковай веды ў Беларусі. Але бадай адной з асноўных умоваў для развіцця навукі ў Беларусі і яе комплекснага рэфармавання павінна стаць дэмакратызацыя ўсіх сфер грамадскага жыцця. Бо сапраўднай навуцы ўласцівы дух вольналюбства, які на дух не пераносяць дыктатары. А якія умовы для развіцця беларускай навукі лічыце абавязковымі вы? Напішыце ў каментарах.